У момент распаду Российской империи лёс Гомельшчыны залежаў, безумоўна, ад дзяржаватворчых працэсаў, якія ішлі на ўскраінах былой Расійскай імперіі. Да рэвалюцыі тэрыторыя Гомельшчыны ўваходзіла ў две губерніі паўночна-заходняга края, мінскую і магілёўскую, і па даследаванням усіх этнографаў, дарэвалюцыйных, беларускіх і расійскіх акадэмічных этнографаў, ніхто не сумняваўся ў тым, што гэта тэрыторыя этнічна беларуская. Значыць, што датычыць украінскага руху, то якби у момант вызначення задач украінцы таксама якби віталі будучае утварэнне незалежнай Беларусі. Аднак, калі справа дайшла да практычнага ўзроўню, то ситуация, конечно же, поменялась. Утвораная у снежне 1917 года Украинская Народная Республика одразу предъявила претензии на все белорусское Полесье, и у лютым 1918 года у Бресте яна домоглася перадачи усього белорусского Полесья у склад Украинской Народной Республики. Чым гэта вызначалось? Но першым аргументам гэта была, напрыклад, карта акадэміка Карскага, які заходняе Палессе адносіў да рэгіёну так званых панавання украінскіх гаворак. Што датычыць усходняга Палесся, то Украіна, канешне, мусіла прызнаць, што гэта не украінская тэрыторыя па большасці, як яны казалі. Аднак Украіну ў гэтым рэгіёне цікавілі стратэгічныя параметры. Перш за ўсё, гэта чыгунка Брест-Бранск, якая ішла праз Гомель, і якая, безумоўна, мела военно-стратэгічнае значэнне. Самі украінцы казалі, што калі на тэрыторыі Беларусі не умацуецца нейкая незалежная беларуская дзяржава, а будзе панаваць Польшча альбо Расія, то без гэтай чыгункі абараніць нашы паўночныя межы будзе немагчыма. Россия, со свайго боку, у тым ліку Расійская Савецкая Федератыўная Рэспубліка, яна ніколі не сумнявалась у тым, што гэта тэрыторыя ёсць ісконна рускія землі. І таму новаабвешчаная 25 сакавіка 1918 года незалежная Беларуская Народная Рэспубліка, як і пазней Советская Социалистическая Республика Беларусь, обвешченная 1 студеня 1919 года, вызначали своими межами усю территорию заселенную, альбо пераважна заселенную беларусамі і у тым ліку Полесье, безумоўна. Пачались спрэчкі за гэтую тэрыторыю паміж суседнімі дзяржавамі. Так, што датычыць самого Гомеля, то Гомель і яго насельніцтва, яго палітычныя сілы і эліты стаялі як бы на раздарожжы. Мусім сказаць, што палітычныя партыі левага толку, якія тут былі як бы філіямі расійскіх, это тыя ж самыя эсеры, кадэты, меньшевікі, і бальшавікі, безумоўна, яны таксама стаялі на пазіцыях перадачы гэтай тэрыторыі неад'емнай прыналежнасці да Расійскай Рэспублікі. Больш за тое, Троцкі казаў, што без Украіны не можа быць ніякой савецкай Расіі. І таму гэты як бы геапалітычны кут, Гомельшчыну у прыватнасці, разглядалі як вароты ва ўкраінскую жытніцу, гэта просто цытата, і праз гэтыя вароты меркавалася увесці Чырвоную армію і вырашыць лёс самой Украіны. Што датычыць самого Гомеля, то тут як бы раскід арыентацыі поглядаў быў таксама досыць шырокі. Прадпрымальнікі і як бы практыкі, гандляры гомельскія, само насельніцтва у сітуацыі, калі ў расійскіх сталіцах пачынаўся голад, яны лічылі так, што лепей ўсё ж такі трымацца заможнай, сытай Украіны, чым галадаючай Расіі. І таму, калі было прынята афіцыйнае міжнароднае рашэнне пра перадачу Гомельшчыны Украіне, то адбылись наступныя рэчы. Напрыклад, гомельскія чыгуначнікі пратэставалі супраць перадачы. Таксама, як і Гомельская дума наогул вынесла такое Саламонава рашэнне.
што лічыць тэрыторыю Гомеля прыналежнай да Расіі, аднак у гэтых умовах мы далучаемся да Украіны і на перспектыву просім плебісцыта ў горадзе, каб вырашыць наогул, з кім мы будам. Што датычыць Беларускай Народнай Рэспублікі, то, безумоўна, яна спрабавала абараніць беларускія інтарэсы і прыналежнасць гэтага рэгіёна да незалежнай Беларускай Рэспублікі, да беларускай дэмакратычнай у будучыні рэспублікі. Зрабіць гэта было цяжка, таму што беларускіх сіл тут было вельмі нешмат. Хаця мушу сказаць, што на выбарах ва ўстаноўчы сход усерасійскі беларускі блок, так званы, ён набраў у Гомелі больш 300 галасоў і апынуўся на перадапошнім месцы, так, апярэдзіўшы блок дэпутатаў ад мясцовых землеўласнікаў. Но ўжо гэта было не апошняе, тым не менш, месца, як бачым. Пры тым, што беларускі рух на Гомельшчыне быў не масавым, і ён адчуваўся даволі слаба, мушу сказаць, што Гомельшчына дала беларускаму руху такіх асоб, якія мелі зусім не лакальнае значэнне, фактычна на некаторых этапах нават вызначылі лёс беларускай справы. Да такіх асоб я б аднесла, напрыклад, Еўсея Канчара альбо Васіля Селіванова. Это уражэнцы Гомельшчыны. У всялякім выпадку Васіль Селіванов сваім жыццём быў шмат звязаны з Гомельшчынай. Без іх не было б усебеларускага кангрэса ў снежні 1917 года, які упершыню на палітычным узроўні паставіў беларускае пытанне. Менавіта Селіванов і Канчар дамовились с Народным сакратарыятам нацыянальнасцей Расійскай Федэрацыі пра дазвол на правядзенне гэтага кангрэса. Канешне, Палута Бадунова, уражэнка Новабеліцы, Гомеля сённяшняга, адзіны міністр, жанчына ў Народным сакратарыяце Беларускай Народнай Рэспублікі. З тых асоб, які дзейнічаў менавіта на месцы, на Гомельшчыне, у самім Гомелі, варта назваць Езэпа Ніцецкага, чыгуначнага служачага, які ўзначальваў арганізацыю Беларускай сацыялістычнай грамады ў Гомелі, які быў камісарам Беларускай Народнай Рэспублікі, які процідзейнічаў тут і украінскай палітыцы, і нямецкай палітыцы адносна беларускай справы ў Гомелі. У пачатку 20-х гадоў ён пераехаў у Маскву, і надалей лёс яго губляецца, на жаль. У даследаваннях Гомельшчыны, этой тэмы Гомельшчына і БНР, застаюцца шмат белых плям. На жаль, архіўных дакументаў захавалася вельмі мала, і тэма застаецца актуальнай. Застаецца праблема наогул арыентацыі насельніцтва мясцовага. Гэта вельмі цікавая рэч. Як людзі ставілись, напрыклад, да нямецкай улады, да украінскай, да беларускай улады. Не сакрэт, напрыклад, што ў Гомелі дзейнічала украінская мытніца, гэта малавядомы абсалютна факт. Як людзі ўзаемадзейнічалі з ёю, тут можа быць шмат цікавых сюжэтаў, но, на жаль, матэрыялаў для гэтых сюжэтаў у нас яшчэ малавата. На жаль, утрымацца, так сказаць, гэта дзяржаўнасць не здолела ні як у цэнтры, так і не на тэрыторыі самой Гомельшчыны. Но гэта мела вельмі вялікае значэнне для таго, каб абудзіць беларускую справу, беларускую ідэю, беларускія пачуцці ў мясцовага насельніцтва. Калі насамрэч вызначались межы паміж Украінай і Беларусю ўжо ў савецкі перыяд, то гэтымі межамі сталі якраз тыя самыя межы, якія адстойвала на беларускім Палесе, у тым ліку і Беларуская Народная Рэспубліка.